and I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger. Вітаю, сябри, ви на каналі Гулець, і сьогодні ми протягуємо гуляти у Ведьмара 3. Так, мені у минулої серії, значить, отрималося пройти там задання на конт ластовки, на конт там грузу гэтага каштовного там, і, значить, був яшчэ момент з гномом, ну, червонолюдом ці краснолюдом, я не веду, як там буде правильно гэта ўсё называць, значится, і... Що там яшчэ было? Хтось там адзначыў у каментарах, ці хто там, ну, асабістых, што я не ўсе там сайт-квесты прайшоў, тому мы зараз паглядзім, можа я штосьці страціў сапраўды, штосьці адгубіў. Ну зразумела, мы не знайшлі... мы ўсё ж такі каштоўны груз яшчэ не знайшлі, я думаю, тыя куфры гэта і ёсць каштоўныя грузы, ну файна. Тады зараз пойдзем іх шукаць і, значыцца, знайсці Вільдерверта. І яшчэ... Ага. Я так разумею, там палудзеніцу патрэбна яшчэ забіць. Нейкія скарбы яшчэ. Ну файна, будзем паступова ўсё праходзіць. Не будзем асабліва спяшацца, таму што у нас яшчэ ўсё жыццё уперадзе. Ну... Што тут казаць? У Тумерыі цяжкія часы насталі. А вось і кого мы шукаем. Тихо, тихо. І часто ты размаўляешь со сваім сабакам? Гэта не мой сабака, а моего брата Бастиона. Хотя уже напэўна мой. Разумееш, Бастион бился с чорнымі, тут неподалёк вялікая бітва была, і з тых часоў ад яго ніякіх звестак. Казаў я яму, зрабі як я, адрэж сабе палец і два, цябе не забяруць. А ён побоялся. Ось холера. На твоем месте я огляделся бы на поле битвы. Был я там. Мора, трупы у трупоедов. Чуя колись, что яны боятся огню, дык паспрабаваў разогнать их походней. Ни хрена, скажу я тебе. Кліпні гусары, яны б мяне жыўцом жерлі. Послухай, я так разумею, ты гэтыя мячы не для параду носишь. Абарані мяне ад гулёў і дапаможы знайсці Бастыёна. Добра, я табе дапамагу. Толькі пасля бітвы прайшло некалькі дзён, так што шансы, што мы знойдзем твоего брата жывым, малыя, вельмі малыя. Хто б сумняваўся? Я хачу хоць цела забраць, каб Бастыён не гніў пад адкрытым небам разам з нільфамі. Сустрэнемся на пагорку побач з полем, а далей пойдзем разам. Ну давай, вядзі. Сколько трупов, а война только началась. Добра, что ты пришел. Бастион, его тело повинно быть недзе тут. Сапраўды гэтак жа, як целы сотняў іншых. Ты что, збіраешься аглядаць усе трупы запар? Супакойся. Усе хлопцы, якія прызвалі з белага саду, намалявалі у себе на шчытах маленькую кветачку, каб у бітве бачыць адзін аднаго здалёк. Так што па гэтым знаку мы хутка знойдзем увесь атрад. Не крыўдуй, але здараецца, што ў бітве жаўнеры кідаюць шчыты, асабліва калі прайграюць. Аднаго шчыта таксама хопіць. Тады гусараў чуе след і павядзе нас. Ну, пойдзем. Ось і трупоеды там. Это ён? Не, это сын суседзя. Ну так що, гусар? Чуй гаспадара? Эх, па-ранейшаму нічога.
Дзе яшчэ якія шчыты? Вось яшчэ адзін. Скура ўся спалена. Я ведаю, што цяжка сказаць, але можа гэта ён. Бастіён быў здаровы хлопец. Шырокі ў плячах, а гэта накшталт паменш. Але можа гэта з-за агню. Ён яго учуў! Гусар учуў бастіёна! Наперад! Ну давай, вядзі. А гэта яшчэ нічога. Паручнік сказаў нам хадзіць у прыбіральню па камандзе. Нас баліста абстрэльваць, а ён усё жаўрнер з поўным страўнікам бітву ісці не можа. Будзеце сядзець, пакуль не высядзіце. Уяўляеш? Балван. Спыні! Рэбры ў мяне, блядь, баляць ад смеху. Трэба пакласці павязку, але гэта пазней. Пасля таго, як ты растлумачыш, што тут адбываецца. Бастіён! Ён цябе ўзяў у палон? Гэта нергальцец? Не. Ён мне жыццё выратаваў. Мяне паранілі ў бок. Потым па галаве стукнулі так, што ў мяне зрок адбіла. Раз і нахнуўся на мяне, калі поўз цераз поле. Ён шыкаладку вывихнуў. Вось так сляпы вёў кульгавага, пакуль мы не знайшлі гэтую хату. Заберу цябе додому. Трэба заняцца твоімі ранамі. Я раз і накіну. Адзін ён тут знікне. А да сваіх сысці ён не можа. Ён жа дезерцір, яго тут жа накіруюць. А калі яго ў нас знойдуць, тады павесяць усіх разам з маёй в лесе. І гаворкі быць не можа, чорны застанецца тут. Калі б не гэты чорны, бастіён бы ўжо памёр. Так, можа, ты яму пакажаш, што норлінгі не дзікуны, якія у нас лічаць у Нергальдзе. Ну, дам я яму бацькоўскую вопратку, навучу працаваць у поле. Толькі вось акцэнт. Ну да добра, будь што будзе. Возьму я яго. Дзякуй, вядзьмар. Вось твоя ўзнагарода. І хай захоўваюць сябе багі. Так. Ладно, мы тут разабраліся. Што тут яшчэ? Каштоўны груз. Дзе ён? Ён знаходзіцца якраз побач з нергальдскім гарнізонам. Так што прыйдзецца неяк... Ай, праз хуткі пераход зраблю ўсё і дадумаю. Я так разумею, топельники тут уже все обшукали, съели, что могли и кого могли. Чему только коня яны не съели? Хтось на их полював, хутчэй за ўсё. А, так ты побач тут, а? Нормально. О! Дык шо, знайшоў куфэрак мой? Знайшоў я той каштоўны куфэрак. А яшчэ сяго такаго, падобнага на вазак. Са стралою ў шыі. На гэтых балотах дрыят няма, а тапельнікі і водныя бабы з лука не страляюць. Іншых падазраваных няма. Вось я і думаю, што... Асцярожна! Ззаду! Ззаду нічога няма. Я вядзьмар, так што я б пачуў. Гэтак жа я чую твой пульс. Вельмі хуткі, як у хлуса. Паглядзім, уже наезднік з цябе лепш, чым ашуканец. Это выглядало просто, сука, тупо. Я просто не уверяю, кем потребно, блин, быть, как поспробовать вядзьмара, блин, наебать. Чел, ну ты... Я не веду. Альбо ты дурень, блядь. Альбо я не веду, альбо ты гений.
Треба його привести у притомність. Подъем. Ось бачиш, на хлусню далеко не з'їдеш. Навод конно. А теперь кажи, кто ты такие, на во что напал на воз. Фрейтер, я Гейрмер. Просто демерская дивизия, другий полк, розпущений, але усе ще дзейнічае. По-тихому. З лесу. Гэта быў медицинский транспорт. Я не хотел, каб ён трапіў да нільфаў. А лекі нашим хлопцам яны таксама спатрэбяцца. Отпусти мяне, тады можа яны выжывуць і яшчэ будуць змагацца за вольную поўнач. Добра. Едь. Жадаю табе і твоим товарышам, хто хаваюцца па хмызнякам, слаўнай перамогі ў бітвах з Нільфгардам. Пачуццё гумару цябе гнуснае. Але ты мужик прыстойны, возьми вось золото. Я ж абяцаў. Выпей за сярэбраныя ліліі і памяць караля Фальтеста. Ты бы хоть одразу сказал, что ты партизан. А то, блин, хлусня, одразу хлусня. Ну, бы одразу, что ты свой, да и все. Так, мы разобрались. Теперь еще и аудионицей треба будет там разобраться. Угу, а вот стоите. Добрый день, господар. Я вас прочитал, что у вас беда со студней. Як есть беда? Прибеды там завелися. Уже годов 20 як. 20 годов? Что ж только зараз похватилися. Бо раней мы черпали воду з раки, а пасля битвы столько у ее трупа лавы, что она отрученная стала. Дашка моя, Люба, выпила з бан и зусім разболелася. Лоб горить, ежу утрымаць не можа. З дня на дзень усё горш. Зёльніца кажа, што чалавек у ліхаманцы шмат піць павінен. І не піва ці брашкі, а вады якраз абавязкова чыстай. Адкуль жа яе ўзяць, калі няма студні? Здання спачатку прагнаць трэба, а ён і падысці нікому не дазволіць. Апішы мне гэтага здання. Ну, страшны ён? Жудасць? Як ён выглядае вось? Падобны на кшталт дзеўкі. Я такую... что только струны устала. Сукенка на ей брудную, уся разодрана, скоро прямо ковалками сходить. А вы не бы покутує ведьме. Значит, некая здань. Да и як не назовите, майстер Ведьмар. Коли вы мне зойметеся, поховай я дашушку мою. Мне шкода тебе, але праца есть праца, треба обмерковать плату. А что не так с платой? Да я бы крыху погандляваў за ім накруг этого. Вось і дамовіліся. Добра, памагу табе. Ты где шукаць студню? У Хучах. Гэта хутар такі быў на поўдзень адсюль, на пагорку. Ніхто туды не заходзіць, бо дух, разумееце. Праганіце яго, вельмі прашу. Ну, на 3 дукара і нормалю. Ага. А вось яна. Закінутая вёска. Вось і няшчасны калодзеж. Дзіўна, але духу ні следу. Можа ён з'явіцца ў пэўны час. Трава вакол судні выпаленая. Цела высушана, сляды апёкаў. Судзячы па ўсім, гэта паўдзённіца. Кніга. Дзённік можа спатрэбіцца. Вяроўка. Следы крыві амаль зніклі, але нітка крыві па-ранейшаму бачная. Нешта не так. Павешаны на вяроўцы ад вядра. Подобно гэта гаспадыня дзённіка. Шырокі таз, маленькія сківіцы, жанчына, судзячы па зубах, гадоў 30, без левай рукі. Трэба спаліць рэшткі.
А перед гэтым зразумееш, што звязае яе з гэтым месцам. Можа, у яе на руцэ быў мужын браслет, і кость таму і адвалілася. Прыйдзецца скакаць, спадзяюся, не пераламаю ногі. Улов удалый, бранзалет з гравіроўкай Клары ад Волькера. Падобна, гэты бранзалет належыць жанчыне, якую знайшоў у студні. Выдатная праца, але давядзецца яго спаліць разам з цэлам дзе-небудзь бліжэй да студні, інакш паўдзённіцы не выгнаць. Чакай, там яшчэ і куфар унізу. Трэба падрыхтавацца, зрабіць аліву для зданняў, выпіць эліксіру. І бранзалет. Ігні. О, спрацавала. Ты думаешь? Давай, иди сюда, укол. Нормально. И она зникла назавжди. Справа зроблена. У колодзежы паселіўся прывід жанчыны, якую там забілі. Я яго прыгнаў. Только б кожны непахаваны небарака не пачаў вось так вось прывідам з'яўляцца, а то з-за гэтага поля бітвы нам адны клопаты будуць. Калі што, маеце мяне на ўвазе на будучню, а пакуль што... Клара, Волькер. Кажуць табе нешта гэтыя імёны? Не ведаю такіх. Падзельніца наша Таміра узгадывала нейкую Клару. Можа, пра яе і гаворка. Ваша ўзнагарода, майстар. Золото, што я для Любы у пасах сабраў. Без вас яна б да вяселля не дажыла. А так, ёсць надзея. Нешта сумняваюся, што мне пасак спатрэбіцца. Захавай гэтыя грошы Любе на вяселле. Выпіце тады за маё здароўе. Дзякую вас, пані Вядзьмар, за добрае сердце, за цёплае слова. Але з пустым рукамі я вас не адпушу. Возьміце хаця б гэта, на шчасце. Аметіст? Я думаю, ён каштуе нават... Ён нават больш каштуе, чым тыя грошы, які ён быў вельмі аддаць. Аметіст 120 увогуле каштуе. Я думаю, что я угадал. Это мы уже разобрались. Угу. Нормально, вот так. Так, ну что, будем тогда займаться подрыхтовкой пастки. Угу. А ось и ты. Речка, золотая Нива, ровное место, самый раз для засады. Я бы іншого не обрав. Ну так як? Ти готовий? Починаємо. Вітер зараз добрий.
Разнеся пах прынады на ўсю акругу. Цяпер застаецца толькі чакаць. О, пойдзем у цянёк, паміж бярозамі. Слухай, а что ты будешь рабіць, калі мы знойдзем Йенніфер? У тебя есть там нейкі контракт на примете? Не, я еду к Каэр Моран. Рановато для зимовки. Так, для снегу яшчэ далёка, і гэта мяне непакоіць. Падобна на ўсходзе Нільфгард уже перайшоў Понтар, значыць яны ў тыдні шляху ад Каэр Морана. Калі яны патрапяць у даліну перш, чым снег закрые перавалы. Трэба знішчыць усе сляды. Схаваць нашыя сцежынкі. А что до зимовки? И приедешь сёлета? Магчыма. І магчыма не адзін. Чуеш? Ён недзе побач. Пойдзем павітаемся. Пачакай, возьми. Арбалет? Выйграў яго ў карты, пакуль цябе чакаў. А можа спатрэбіцца? Вядзьмар з арбалетам? Прапануеш парушыць традыцыю? Ну хопіць размоваў, трэба грыфонам займацца. Ты плотка крыху нам перашкаджаеш, але файна. Ну нарэшце зараз у нас будзе шашлык з грыфоном. Ух ты, тихо ты. Куды ты уцякаеш? Мы с тобой еще не разобрались. Мы с тобой еще не скончили. Ну-ка, сюда, блин. Ось гэта я разумею. Не кепска, не кепска. Але яшчэ ёсць над чым папрацаваць. Напрыклад, удар зверху з 8-й пазіцыі занадта прадказальны. Але пра гэта пазней. Занесе галаву грыфона чорным, а я падрыхтую коней. Убачымся ў карчме. Что это такое, вашу маці? Жыта? Ты мяне за сляпога трымаш ці за дурнога? Збожа з цвіллю. Я не ведаў. Значыць, за дурня. Д'ябал, калі вы навучыцеся. Военный кодекс, параграф 2, раздзел 3. За пастаўку сапсаваных тавараў 15 удараў бізуном. Выконаваць! Не, дзеля богоў! Чего? Бачу, ты перестал малюваць доброго дядзечку. Нічога я не адлюстроўваў, я працягнуў гэтым людзям руку, а яны яе адштурхнулі. Можа, таму што тая ж рука атрымала меч, ад якога закінулі іхнія блізкія. Ха, так сама мне мараліст знайшоўся. А што б ты зрабіў на маім месцы, а? Не быў бы на твоё месца. Кажы, навошта прыйшоў? Я выканаў дамову. Цяпер твоя чарга. Куды паехала Йенніфер? У зіму. Значыць, увесь гэты час яна была адным дні шляху адсюль. Мог бы мне пра гэта казаць. Мог бы, але тады б ты не забіў бы грыфона. Ты мне, і я табе. Чакай. Мы яшчэ не скончылі размову. На, возьми. Вось золото, каб не адчуваў сябе ў страце. Пошел в дупу, блядь. Войноед, бля. Таких хилопнів я посилаю на 3 літри, дивився на гэта.
Енифер Уизиме. У меня есть там пара знакомых, так что... Нечто не так. Погляди вокруг. Зараз скандал буде. Гэта яшчэ хто такія? Патріоты. Тёмную чарку п'ють за Темерію. У іх уже кулаки свербять. Нельгарцаў я тут не бачу. Яны ворогов знойдуць. Куплю зараз провизии и поедем. Геральт, давай не вмешиваться хоть на гэты раз. Что здороваться со щитом? Сняла. Может, яшчэ золотого солнца повесишь? Нельга тут темерський герб вешать. Яны прийдуть і кашму спалять. Дик може правда люди кажуть, що ти самодайка нельгарська? Я на твоє слово забуду. Тобі смуток серце грызе. Хрен ты что разумеешь? Сестрину мою повесили, вытягнули на двор перед монастыром, як собаку. Сказали, у Нильфгардзе нема места за бабоном, что яны гневу божьего не боятся. А ты не боишься? Коли банулька тебе в природах не допомогла, дитё у тебя у пуповине задохнулся. Пусти. Не боишься, сука? Покинь! Вы ведаеце, гэта медальон, люди. Ведаеце, что ён означае. Отойдите. У парадку. Кажуть, ведьмары немаўлят крадуць. Правда? Что император пообещал? Вылетки? Землицы? Як эльфам у той войне? Рэч! Усе! Мы никуда не пойдем. И вы так само. Яны уже не отступят. Бачу. И без усяляких слов. Нічога, усё скончылася. Покинь меня, не подыхать! Твар его, матка боска! Идите и не вертайтесь! Ну, вось усё і неўмяшанне. Пойдзем. Не мы гэта пачалі. Суцэльныя адгаворкі. Ты як заўсёды. Енифер? Але як? Я атрымала донесение, что в Белом саде з'явился ведьмар. Я ведала, что гэта ты, что ты шукаешь мяне. Я могла б пачакаць, пакуль ты мяне знойдзеш, але ты ж ведаеш, я ніколі не адрознівалася цярпеннем. Рада тебя бачыць, Геральт. Я б тебя обняла, толькі ты увесь у крыві. Прабач, я не спадзяваўся тебе сустрэць. Сказаць па праўдзе, я інакш уяўляў сябе нашу сустрэчу. Як? Прынамсі без нельгарскага эскорту. Енифер, не разумей меня неправильно. Я таксама рада тебя бачыць, але мне здаецца, ты павінна нам растлумачыць. Я растлумачу, але не ў Уизиме. Седлайте коней. Апошние 6 месяцев я провел в седле. Я не бачил тебя 2 года. Давай не будем спешаться и... Мне жаль, это немагчыма. Один человек тебя чакае, Геральт. Той, кто не любит шакать. Император Мгырвар Эмрейс. Для сяброў. Белое полымя, якое скача на курганах ворагаў. Сумневаюся, каб ён лічыў меня сябрам. Калі мы бачыліся апошні раз, ён хацеў меня забіць. А зараз ён хоча зрабіць табе прапанову. З ліку тых, ад якіх нельга адмовіцца. І яна адмовілася, хаця магла бы.
Напевно, ти отримала страшенно добрую прапанову. На світі мало рэчаў, дзеля якіх ты ахвяруеш незалежнасцю. І яшчэ менш людзей. Чым хутчэй мы адправімся, тым хутчэй ты ўсё ведаеш. А ты? А я пойду іншы бок. Мне здаецца, што імператор запрашае толькі цябе. Акрамя таго, у меня ёсць чым заняцца. Каэр Моран, памятаеш? Памятаю. Дзякуй за дапамогу. І да пабачэння. У тебя конь хуткі? Не скарджайся, а чаму ты пытаешься? Я хочу вернуться за моцныя гарадскія сцены, так хутка, як магчыма. Стережите! Йенніфер, адкуль яны? Пагаворым аб гэтым заўтра, добра? Пасля аўдыенцыі. Мабуть, дастаткова. Думаеш, імператору важна, ці не занадта доўгія ў мяне вушы? Міласцівы спадар, дазвольце згадваць яго імператарскую вялікасць, выкарыстоўваючы поўны тытул. Васпане, прысядзьце на гэты бяржэр. Куды? На гэтае крэсла. Клятвін, прашу пагаліць яго літасць. Скронена паўцалі. Будь по-твоему. А што потым? Пазногці мне падпілюеце? Калі дазволіць час. Прашу прабачэння, але спіс гігіенічных і касметычных працэдур, якім трэба было падвергнуць вашу літасць, даволі працяглы, а дзень кароткі. Як падрыхтоўка да аўдыенцыі? Усё па плану? Так, ваше правасхадзіцельства, яго міласць паўстане ў больш-менш прэзентабельным выглядзе. А ты хто такі? Чарговы цырульнік? Не, Марварн Вархіс, камандуючы дывізіяй Альба. Мае людзі суправаджаюць Йенніфер. Дакладней, суправаджалі. Ніводзін з іх не вярнуўся ў Відзіму. Цікава, што адбылося учора на гасцінцы. Можа, раскажаш? Урэшце рэшт, у цябе ёсць крыху часу, а на горле брытва. Іх забіла дзікае паляванне. Кавалькада зданяў, якія скочаць па начным небе, веснікі вайны, пра якіх расказваюць мужыкі? Думаеш, я ў гэта паверу? Шчыра кажучы, мне абыякава. Нордвінгі, вас можна умыць, падстрыгчы і апрануць, але навучыць манерам. Гэта будзе няпроста. Мне таксама было прыемна пазнаёміцца. Я скончыў. Пахаліць вас яшчэ раз супраць росту валасоў?
Не, гэтага лепш супраць поўсці не гладзіць. Бывай, вядзьмар, ці хутчэй да сустрэчы. Выдатна. Зараз вы, пане, дазвольце апрануцца. Схіляйцеся перед яго імператарскай велікасцю белым полымем, які скача на курганах ворагаў. Эмгірам Вар Эмрейсам. Поклон. Імператор. Згодна з вашим жаданнем, усе акрамя вядзьмара, прэч. Столькі месяцаў пры двары Фольтасця, а нават аснову этыкету не асвоіў. Ну, ёсць прымаўка. Старога сабаку новым фокусам не навучыш. Мяркую, ты выклікаў мяне не за тым, каб успомніць старыя добрыя часы. Змоўкні. Моя дачка Цырыла вярнулася, і яна ў небяспецы. За ёй гоніцца дзікае паляванне. Знайдзі яе і прывядзі да мяне. Ты ўпэўнены? Цыры з'ехала вельмі далёка. Думаеш, я б стаў выклікаць я сюды пасярод вайны, калі б гэта было паквольныя плёткі? Я думаю, нават імператар можа памыляцца. І я і забылася, наколькі ты не тактоўны. У мяне няма ні часу, ні асаблівага жадання цябе пераконваць. Гэта зробіць Енігер пасля аўдыенцыі. Колькі людзей у твоім войску? 20 000? 30? Чаму я? Ты сам ведаеш, бо яна табе верыць. Так, верыць. Дык скажы, навошта табе яе шукаць? Справа ж не ў тым, каб нагнаць упушчаныя гады. Справа ў інтарэсах дзяржавы, і як заўсёды. Хопіць слоў, ты ўсё роўна пагодзішся. Хаця б таму, што я табе заплачу больш, чым ты звычайна бярэш за замову. Значна больш. Пакінь сваю шчодрасць для тых, у каго войска спалілі хату. І я зраблю гэта дзеля Цыры, а не дзеля твайго золата. Матывы мяне не цікавяць, толькі вынікі. Астатняе табе скажа Енифер. Аўдыенцыя скончана. Мэр Рид! Праводзь яго да чарадзейкі. Ваша літасць, вы мяне не зразумелі? Я недастаткова відавочна падкрэсліў, што перад імператорам належыць скіліцца? Спакойна, нічога не адбылося. З вашай літасці нічога, гэта праўда. А мяне чакае кара. Якая? Прашу вашу ласку трымацца ў рамках прыстойнасцяў і нікога не падзець. Хопіць парушэння этыкету за адзін дзень. А вось і наша прыгажуня. Геральт, у гэтым дублеце ты цудоўна выглядаеш. Чакаю, не дачакаюся, калі змагу яго зняць. У іншых абставінах я б расцаніла гэта як прапанову. І, можа быць, нават скарысталася б ім. Але нас чакаюць іншыя справы. Цяпер ты разумееш, чаму я пры двары Эмгіра? Так, і падобна на тое, што мы зараз у адной лодцы. Цыры праўда вярнулася? Гэта не памылка? Ну, мяркуючы па паведамленням нашых шпегаў, атрымліваецца неяк так. Маленькая вядзьмарка вырасла ў прыстойную дзяўчыну. Каб мяне, яна сапраўды вырасла. Прайшло нямала гадоў з таго часу, як ты вучыла яе ў Каэр-Моране. Многае змянілася. А вось ты, ані. Як мне не хапала гэтых нязграбных кампліментаў. Але зараз давай не сяродзімся на Цыры.
МГР казаў, што яе пераследуе дзікае паляванне. Мне было б цяжка ў гэта паверыць, каб не ўчорашняе, як яны нас учулі. З-за мяне. Разумееш, я шукаю Цыры ўжо шмат месяцаў. Заклінанне лакалізацыі, рамантыя, геамантыя і да таго падобнае. Я ведала, што дзікае паляванне можа гэта адчуць, знайсці мяне, але думала, што здолею іх падмануць. Што же, не атрымалася. З некаторых часоў я адчувала, што яны ідуць за мной па пятах, палююць на мяне. Калі б не ты і салдаты МГРа, яны б дабіліся свайго. Не ведаю, чым скончыцца наступная такая сустрэча. Прыйдзецца скончыць з чарамі і вярнуцца да больш традыцыйных метадаў, папытаць аб дапамозе лепшага следабыта. Ты павінен яе знайсці, Геральт. Перш чым гэта зробіць дзікае паляванне. Дык дзе менавіта бачылі Цыры? У двух месцах, у Велені і ў Новіградзе. След у Велені, бадай, самы цікавы. Пачні адтуль, у карчме на Ростанях. Спытай пра купца Генрыка. Гаспадар цябе з ім звяжа. І ўсё. Ніякага паролю, ніякіх таемных знакаў. Ніякіх таемных знакаў. Мне вельмі шкада разбураць твае хлапечыя ўяўленні аб працы выбедкі. З Новіграда у нас ёсць толькі неправераная інфармацыя, плёткі. Але тамака табе можа дапамагчы наша агульная знаёмая. Нейкая Трыс Мэрыгольд. У яе, кажуць, утульная кватэрка ў хаце ў галоўнага рынка. Напэўна, яна будзе рада мяне бачыць. А ты? Што збіраешся рабіць? Я зараз жа адпраўляюся на Скелезе. Там адбыўся выкід магічнай энергіі, які знішчыў паў леса. І здаецца, гэта неяк звязана з Цыры. Я буду ў Каэртродзе. Далучайся да мяне, калі штосьці высветліш. Вось мы зноў раз'язджаемся. Шкада. Але я разумею, час не чакае. Гэта праўда. Можа мне адразу тэлепартаваць цябе ў Велен? Ну уже не. Я пойду конна. Толькі спачатку перапрануся. Справа твоя. Дарэчы, табе праўда ідзе чорны аксаміт? Ты думаеш, можа абышу сабе ім даспехі? Удачі, Йен. І табе. Паслухай, калі ты раптам захочаш даведацца, што здарылася ў свеце, пакуль ты хістаўся з весемірам па бездарожжы, пагавары з паслом Вар-Артре. Гэта вон той тып. І Геральт, я ведаю, што вакол вайна, ўсё такое, але не спрабуй стаць героем, добра? Проста правер гэтыя сляды і прыязджай да мяне, жывым і здаровым. Я буду чакаць цябе. І сабакі адразу тут. Дякуй за гэтыя дадаткі. Чакай. Не, гэта доўгая песня. Да ну на, серйозно, які ви спритні. Так, Плотка, где ты там? Иди сюда. И куда ее нас кидает? Ее нас кидает в корчму. Файна. Давайте, хлопцы, уже тады будем на гэтым сканчаць.
Вельми до холери сьогодні ми пройшли. Уже у наступному разі ми будемо поступово йти у гэтую карчму і проходять наші перші задання у Велені. Тому дякую велике за прогляд, тисніть подобайки, покидайте коментарі і обов'язково не забувайте на конт колокольчиків. До нових зустріч!